Вітаю вас, дарагія тэлегледачы. Перажываючы перыяд адвенту, варта задумацца, якім чынам як мага лепш падрыхтавацца да свят Божага нараджэння. Адказ на гэтае пытанне нам сёння дапаможа знайсці ксёндз Антоній Грэмза, віцэ-канцлер Курыі Гродзенскай, а таксама душпастыр моладзі. Вітаю вас, ксёндз Антоній. Вы паходзіце з Бердаўкі, што недалёка Ліды. Ці памятаеце вы, як у вашым родным доме адбывалася падрыхтоўка да Божага нараджэння? Можа, былі нейкія асаблівыя сямейныя традыцыі у вас? Напэўна, кожная сям'я вельмі розная, але звычаі вельмі падобныя в кожнай сям'і і перад святам Божага нараджэння, як у кожнай сям'і ёсць аплатак, ёсць сенка пад абрус, ёсць калядкі, спевы, сумесная малітва, пажаданні. Не ведаю, можа, чым розніца ад іншых сям'яў, але вельмі падобныя звычаі, як і ў ўсіх сям'ях, так і маім. У вашай сям'і чакалі гэтага свята, альбо вы, як дзеці, напрыклад, якога свята болей чакалі? Божага нараджэння альбо Новага году? Напэўна, кожнае свята вельмі важна, але асабліва, калі Божае нараджэнне, то чакаецца больш, бо гэта звязана з падарункамі, з пажаданнямі, з такімі цёплымі перажываннямі гэтага свята. І тое, што ўсе збіраюцца разам, усе сабе вкладаюць пажаданні, вельмі ветлівыя, зычлівыя. І гэта так успамінаецца больш за ўсё, калі думаю пра гэта свята, пра Божае нараджэнне. Ксёндз Антоній, сёння нашым тэлегледачам варта прыгадаць, што такое адвент, што гэта за час. Усе гавораць, што гэта час пастаноў. Вы, як душпастыр, што раіце сваім вернікам адносна адвентовых пастаноў? Ёсць пастановы знешнія і ўнутраныя. І калі так бачу жыццё маіх вернікаў, з кім сустракаюся кожнага дня і кожнай нядзелі, падчас імшаў і такіх сустрэчаў асабістых, бачу, што трэба больш неабходна паказваць пастановы духоўныя для людзей, іх вельмі вялікую ролю. Можам знешне ад нечага адказвацца, але ўнутры не змяняцца. І вельмі важна, каб паказаць і так захочуць сваіх вернікаў, каб яны бачылі сэнс духоўных нейкіх пастановаў. Адрачэння ад нейкага граху, ад нейкай злой звычкі, таксама больш намаганняў, каб маліцца, каб прымірыцца з некім. Гэты святы нас падрыхтоўваюць да перажывання такой еднасці з іншымі людзьмі, каб мы бачылі ў іншым чалавеку Пана Бога. І гэта вельмі важна, каб паказаць праз гэтыя пастановы тое, што мы адная Божая сям'я. Ксёндз Антоній, а якія пастановы часцей людзі выбіраюць? Вы прыгадалі аб гэтых знешніх пастановах альбо гэтых духоўных? Знешнія памагаюць нам перажываць духоўныя нашыя некія справы, але калі знешнія не злучаныя з духоўнымі, то будзе сама глушня такая. І вельмі часта я заклікаю нават і сваіх вернікаў і раю для іншых, каб было больш малітвы ў сям'і разам, каб было больш імкненняў да слухаць іншага чалавека, нават паставіць сябе на месца гэтага чалавека, хто табе непрыемны, хто табе незычлівы. Трэба больш слухаць, за каго маліцца. А для вас відочна, як вашыя вернікі змяняюцца? Гэта цяжка мне сказаць, меркаваць. Я бачу тое, што яны становяцца больш лепшымі у сваіх размовах, больш лагаднейшымі, умеюць сябе слухаць. Але так, у большасці выпадкаў, канешне, гэта цяжка меркаваць адразу, каб нейкая была такая змена надзвычайная. Але калі глядзець на людзей як асобных людзей, то я гэта бачу, гэтай змены. Ксёндз Антоній, другая палова гэтага часу гэта непасрэдная падрыхтоўка да свят. Як растлумачыць людзям, што акрамя уборкі дома, напрыклад, трэба быць яшчэ і духоўна падрыхтаваным? Мне здаецца, некаторыя займаюцца толькі гэтым домам, каб была прыгожы стол, прыгожая ёлка, прыгожы дом выглядаў, убранне на чалавеке было прыгожае. Згаджаюся, што ёсць такая праблема самасвядомасці хрысціянскай. Калі яна не існуе ў людзей, то цяжка некаму раіць альбо аб нечым меркаваць, нешта прымаць, нейкія пастановы, падрыхтавацца добра да гэтага свята. Калі чалавек мае такую свядомасць, што Бог у маім жыцці мае некае першае месца, не недзе здалёку знаходзіцца, але першае месца ў жыцці мае, то буду імкнуцца, каб сапраўды падрыхтаваць сваё сэрца для Пана Бога. Праз добрую споведь, праз перажыванне добра рэкалекцый адвентовых.
каб нешта ў жыцці маім змянілася ў лепшым напрамку. Калі чалавек мае такую свядомасць, што трэба нешта змяніць, тады ён змяняецца. А калі гэтага не бачыць, альбо не мае такой веры, што ласка Божа яму неабходная, тады вельмі цяжка з такім чалавекам размаўляць і захочваць да перамены жыцця. Напрыклад, людзі збіраюцца падчас вячэры вакол ёлкі, а не вакол Езуса. Ну, гэта звычай знешне неабходныя. Яны выражаюць гэту радасць і супольнасць, што ўсе разам хочам быць адзіным такім цэлым і адной сям'ёю. Але калі толькі будзем толькі на гэтым нашу увагу больш зацыкліваць на знешнім перажыванні, конечно, гэта будзе неправільна. А на вашу думку, аб чым яшчэ людзі забываюцца ў гэты час? Ну, забываюцца аб тым, што трэба больш сабе гаварыць добрых слоў. Больш гаварыць ад сэрца. Вельмі ёсць шмат слоў, але яны пустыя, толькі знешне выражаюць нейкія адносіны, але ў сэрцы людзі не змяняюцца. І можа, каб гэта было больш сэрца, то, напэўна, трэба больш маліцца за гэтага чалавека, хто непрыемна, альбо з кім складана жыць у жыцці. І людзі павінны больш радавацца тым, што сапраўды мы ёсць. Ёсць разам, што Бог дае нам іншага чалавека, і жонку, і мужа, і дзяцей, і бабулю, дзядулю, што мы мала гэтым радуемся. Трэба сабе ўмець шанаваць і цаніць. Ксёндз Антоній, існуе спецыяльны абрад вігілійнай вячэры. Можа, некалькі слоў, што складваецца на гэты абрад? Ну, напэўна, ёсць падрыхтоўка да гэтага абраду. Гэта падрыхтаванне той ежы, бо ўся сям'я удзельнічае ў гэтым, і маці, і бацька, і таксама дзеці. Гэта вельмі важна, каб падрыхтавацца, каб былі тыя добрыя, самыя смачныя стравы. А колькі страваў павінна быць? Ну, ёсць паводле звычаю 12 страў. Гэта таксама лічба такая адносная, умоўна, бо 12 яна выражае такую паўнату, неабходную для перажывання такой дасканаласці і радасці сумеснай. І гэта такая падрыхтоўка стравы, на вельмі таксама яднае сям'ю, бо усе разам у гэтым удзельнічаць, можа больш маці, але таксама памагаюць і дзецям асабліва гэта падабаецца. Можна нешта там і пакаштаваць пры аказіі. Такое можна і нешта з'есць ужо раней, хаця маці не дазваляе, але заўсёды можна нешта ўзяць. Спрабаваць смакуе, не смакуе. Гэта таксама і падрыхтоўка сенка пад абрус, калі і нехта прынясе сенка, як у маёй вёсцы, то ішоў бацька і з дзеткамі бралі сенка, сенавалы. У гэты вечар Божага нараджэння. І неслі ў той самы вечар, так. А гавораць, што не вольна ісці ў гэты вечар да жывёлы, бо яна там размаўляе. Ну, я гэтага не ведаю, але такі звычай у мяне быў у хаце маёй, што мы ішлі ў той самы вечар. Калі ўжо запалілася першая зорачка на небе, мы свяцілася, мы ішлі тады ў стайню, бралі сенка, неслі пад абрус. І што яшчэ? Абрус, белы абрус, конечно, белы аплатак неабходны. Гэта сімвал Хрыста, які з намі прысутны, бо ён самы галоўны, ён нас збірае пры сабе на гэтую вячэру вігілійную. Таксама і свечка, якая была запаленая. І Евангелія, калі мы чытаем Божае Слова, Евангелія пра нараджэнне Пана Езуса, святога Лукі асабліва, нам паказвае ўсю гэтую гісторыю, як усё гэта адбывалася. Гэта вельмі захапляючае выдарэнне. Яно стаецца ў памяці, калі бацька чытае Евангелію. Калі пазней адбываецца малітва і благаславенства гэтых страў, якія на стале, молімся за ўсю сям'ю, молімся ўсе сумесна разам, і пазней складаем сабе пажаданню. Калі мы ламаемся аплаткам, гэтым белым хлебам, і ад сэрца сабе складаем як найлепшыя пажаданні. Просім прабачэння, калі нешта было дрэннага зроблена з нашай стараны, просім аб прымірэнні ў сям'і, і тады з чыстым сэрцам прымаем гэты белы аплатак. А якія пажаданні ў гэты вечар можна пачуць? Што людзі найчасцей жадаюць адзін аднаму? Вельмі розныя. Напэўна, у нашым грамадстве, у грамадстве нашего касцёла каталіцкага, гэта, конечно, Божых ласку, Божага благаславенства. Можам пачуць, конечно, і тое, каб дачакаліся яшчэ наступнага года, каб дажылі, каб Бог да здароўя, бо вельмі нам неабходна, каб свае абавязкі добра выконваць, сваё пакліканне выконваць добра. Сама гэта вельмі часта пажаданне здароўя, Божага ласку, Божага благаславенства. Усё точно нам неабходнае. Ксёндз Антоній калісьці пачуў ад адной асобы, якая гаварыла, што яна складае такія наступныя пажаданні. Пане Божа, дай мне здароўя, а ты, Маці Божая, дай мне грошай.
А што з гэтымі грашмі? Все людзі, некаторыя гавораць, каб было болей грошай, грошы. Ну так, сёння складана жыць без грошей, бо яны вельмі неабходна, але каб у гэтай пагоні за грашмі мы, конечно, не згубілі Пана Бога, бо карыслівасць, яна таксама пагражае нашай веры, карыслівасць. І ў касцоле, і ў малітве таксама, і ў духоўнасці нашай, калі мы будзем падыходзіць да веры карысліва, то мы згубім Пана Бога. Трэба быць і імкнуцца, каб заўважыць тое, што грошы не з'яўляюцца мэтай жыцця, яны нам памагаюць добрае жыццё рэалізаваць наш. Але калі будзе гэта мэтай, канешне, ну і такое пажаданне мне не падабаецца, калі нехта жадае, каб Маці Божа дала грашэй, гэта нешта такое больш карыслівае і не адпавядае духу веры. Ксёндз Антоній, давайте паглядзім, што ў гэтым годзе жадае нашым вернікам ксёндз біскуп Александр Кашкевіч. Умилованные Христе Пану, браты и сестры, дорогие диецезиане, я обвещаю вам великую радость, якая будет для усього народу, бо народився вам сьогодні у городі Давіда Збавця, яким есть Христос Пан. Гэтыми словами ангел Пан овещил пастухам з Бетлеема радостную новину об народженні Єзуса Христа. Приход Божого Сина на гэты свет обуджае ў сэрцах радасць, бо з'яўляецца выражением спрадвечнай, бесконцай і загадкавай любові Бога да чалавека. У святах Божого нараджэння мы заново перажываем таямніцу гэтай Божай любові. Яна дадае сэнс нашаму жыццю, напаўняе нас даверам і супакоем. Дзякуючы ёй, мы адчуваем сябе шчаслівымі і спакойнымі, як любымыя дзеці нашага Айца, які ў небе. У гэты святочны час шлю вам, дарагія браты і сёстры, свае найлепшыя пажаданні. Няхай радасць, свят Божага нараджэння загосціць у вашых сэрцах, сем'ях і ў цэлым грамадстве. Няхай Езус Христус, Божы Сын, які прыходзіць у гэты свет з дарам збаўлення, узмацняе вас у веры, надзеі і любові. Няхай Ён шчодра адорывае вас здароўем і ўсімі патрэбнымі ласкамі. Жадаю вам радасных, спакойных, поўных надзей і аптымізму свят Божага нараджэння, а таксама шчаслівага, багатага на Божае благаслаўлення новага 2015 года. Ксёндз Антоній, падчас свят у нашых святынях падрыхтаваны стайні, дзе нараджаецца Христос. Такой стайняй, перш за ўсё, з'яўляюцца нашыя сэрцы. Як веруючы чалавек адчувае тое, што ў яго сэрцы нараджаецца Бог? У гэты час, у перыяд адвенту, асабліва важна, каб адбываліся рэкалекцыі, такія дні засяроджання, каб падрыхтаваць сваё сэрца да гэтага свята Божага нараджэння. Бо мы вельмі занятыя сабой, сваімі справамі, клопатамі зямнымі, маем вельмі мала часу для Пана Бога, каб так увайсці ў сваё сэрца. Зажынуць у тое, што мы перажываем, якія маем праблемы, ці сапраўды гэта для нас вельмі важна, то, што мы перажываем, гэты клопат. Ці Бог у гэтым усім з'яўляецца нашым Богам, і ці Ён намі кіруе. І тое, што ёсць рэкалекцыі, яны памагаюць нам перажываць гэты час больш пулённа і падрыхтаваць сваё сэрца на свята Божага нараджэння. Нешта добрая споведь, якая перажываецца ў гэты час. Не толькі каб фармальна споведь залічыць, адбыць, як у нас гаворыцца некаторыя, але перажыць сэрца, што гэта сапраўднае спатканне з Богам, які мяне зараўляе і дае сваю ласку, што я жадаю быць разам з ім і выконваць ягоныя запаведзі. Сакрамент святой камуніі, калі прымаем Хрыста ў сваё жыццё, без гэтага нават нельга сабе уяўляць жыцця хрысціяніна. І ў гэты перыяд адвенту гэта для нас тыя фундаменты, якія будуць неабходныя, каб яшчэ добра падрыхтавацца да свята Божага нараджэння. Ксёндз Антоній, у гэты час таксама спяваюць калядкі. Гэта такі асаблівы клімат гэтых дзён. Ваша любімая калядка? Ну, асабліва, калі спяваем
усе разам, калі збіраецца ўся сям'я і, канешне, супольны святару, мне падабаецца, калі усе разам спяваем «Ціхая ноч». Ксёндз Антоні, а як данесці людзям, каб яны спявалі калядкі не толькі са святаром у святыні, а перш за ўсё ў сваіх дамах, у сваіх хатах? Трэба заклікаць, каб радаваліся верай і нараджэннем Пана Езуса. Канешне, каб умелі спяваць, бо нехта адзін павінен спяваць і цягнуць свой увесь спеў. Бо калі не ўмеем, то трэба навучацца. Ну, напрыклад, дзеткі, яны могуць нават выйсці з такой ініцыятывай паспяваць. На катэхезах я чуў, што спяваюць. Вельмі добра, калі дзеткі заклікаюць бацькоў, каб сумесна разам спявалі. Гэта вельмі добрая прапановы і, напэўна, калі ў сям'і ёсць такі звычай, калі дзеткі самыя выходзяць з такой прапановы, гэта вельмі прыгожа. Нават некаторыя робяць спецыяльныя сцэнкі. Ксёндз Антоні, я прапаную паглядзець чарговае святочнае пажаданне, на гэты раз ад ксёндза біскупа Юзафа Станеўскага. Дорогие братья и сестры, у сённяшний вечер Касцёл з радасцю і новай моцай абвяшчае ўсім за святым Лукой Евангелістам. Сёння ў месце Давіда нарадзіўся вам Езус Христос, Збаўца. Узрадуемся. Людзі за анёламі адказваюць хвала на вышынях Богу, а людзям супакой. Сёння мы, так і як яны, ідзем да касцёла і звяртаемся да Божай дзяціны з удзячнасцю за тое, што прыйшоў да нас, за тое, што абдарыў нас супакоем і любоўю. У той вечар у Бэтлееме у стаенцы адаруюць Езуса Хрыста і пастушкі. З радасцю ўзглядае Дзева Марыя, глядзіць святы Юзаф, але кожнаму ёсць там месца, таксама і для нас. Таму трэба сёння нам таксама з новай моцай, з новай радасцю, з удзячнасцю прыблізіцца да Бэтлеемкі, узглянуць на Езуса Хрыста і падзякаваць Яму за тую радасць, за спакой у сэрцы, за мір, які Ён прынёс, і за тую любоў, якую мы ад Яго адчуваем. Але таксама трэба нам узгадаць сабе, каб мы сёння ў гэтым свеце абвяшчалі людзям добрай волі і тым, хто шукае дарогі да Бога, аб Божым нараджэнні, аб тым, што Бог ёсць сярод нас. Жадаю кожнаму з вас на свята Божого нараджэння і на Новы год 2015 Божого благословення, апекі Маці Божої. І призываю, каб Божая дзяціна благословила кожнаму з нас, нашаму народу, нашай радзіме, каб мы жылі ў супакоі, еднасці і удзячнасці за дар Божага жыцця сярод нас і ў нашых сэрцах. Ксёндз Антоні, у святочныя дні можна пачуць столькі цёплых слоў ад людзей, нібы у вігілійны вечар змяняецца ўвесь свет. І што можа зрабіць просты чалавек у штодзённым жыцці, каб гэтую атмасферу прадоўжыць хаця б на некалькі дзён? Напэўна, шмат ад нас саміх залежыць. Ад нашай добрай волі, жадання, імкнення, адказнасці, каб жыць такім духам, не толькі эмоцыямі свят, бо гэта некалі пройдзе, але калі буду я жыць заўсёды з памяццю і свядомасцю таго, што свята Божага нараджэння гэта тады, калі я жыву з Богам, калі Бог ёсць у маёй душы. Калі буду пра гэта памятаць і клапаціцца, каб быў Бог у маім жыцці на першым месцы, і каб Ён мною кіраваў, калі буду клапаціцца сам, адказна, каб жыць у стане асвячаючай Божай ласкі, тады буду радавацца гэтым святам Божага нараджэння. Гэта будзе для мяне штодня свята, якое я буду несці праз сваё жыццё. І гэта, канешне, нам вельмі неабходна ўсім людзям, і святарам, і вернікам, каб жылі такім духам святага Божага нараджэння. Але не эмоцыямі, але розумам і верай. Але, напрыклад, відочна, як чалавек змяняецца ў гэты дзень, у гэты вечар. Той, хто ідзе да сваіх парафіяльных супольнасцей, святынь, гэта як бы другія людзі, іншыя людзі. Сапраўды заўважаецца усмех на твары, нешта адбываецца ў сэрцы чалавека, гэта адчуваецца. Змяняецца ягоныя адносіны да іншага чалавека, нават у гэты вечар. Больш нехта пра некага клапоціцца, памагае, слухае. Але, канешне, гэта важна, але каб гэта было так больш даўжэй, каб не толькі ў гэты вечар маглі прымірыцца, але
жылі заўсёды ў гэтым прымірэнні з сабою і ў іншыя дні. А можа, такая будзе ласка Божая дадзеная ў гэты вечар, каб чалавек мог памяняцца яшчэ больш. Можа, гэта будзе такі добры пачатак, каб нешта ў сваім жыцці змяніць. Ну, гэта і ёсць цуд Божага нараджэння ў сэрцах гэтых людзей. І хочацца кожнаму пажадаць. Ксёндз Антоній, а карыстаючыся нагодай надыходзячых свят, павіншуйце, калі ласка, всіх тых, хто глядзіць нашу перадачу. Конечно, не хочу відчуваць так, што хай Бог цябе берагае, сцерагае, Маці Божая дасць табе грашэй, бо гэта, конечно, пажаданне больш карыслівае. Ну, хай будзе гэта воля Божа спаўняецца, будзьце добрымі прыладамі ў руках Пана Бога, каб бачыць тое, што Ён з'яўляецца сапраўды ў жыцці вашым Богам, што Ён хоча, каб вы Яму сваё жыццё аддавалі. Святы Божага нараджэння, гэта святы вельмі цёплыя. Хай Яго цеплыня, любоў вас напаўняе. Думаю, што Ён пра вас клапоціцца, хай напаўняе вас штодня, што вы не адны ў сваёй веры, але Бог вамі кіруе праз свае розныя знакі, праз Божае Слова, праз сакрамэнты, праз святы касцёл Бог накіруе нас да святасці збаўлення. Гэта вельмі важна, каб мы прыжывалі ў сабе гэтага Духа Божага. І гэтага жадаю для ўсіх вас, дарагія гледачы, вернікі. Хай свята будуць радоснымі, цёплымі і благаславёнымі для кожнага з вас. Дзякуй вялікі, ксёндз Антоній, вам за гэтую святочную размову. Далучаюся да пажаданняў ксёндза Антонія ад імя творчага калектыва нашай перадачы. Хачу ўсім вам, дарагія тэлегледачы, пажадаць, каб у святы Божага нараджэння і ў Новы год любоў, надзея і душэвны супакой пасяліліся ў вашых сэрцах і засталіся ў іх надоўга. Кожны з вас у момант нараджэння Езуса Хрыста становіцца сведкам цуду нараджэння уласнага жыцця. Христос, прыходзячы да кожнага з нас, прыносіць з сабой сваё валадарства, каб з'яднаць нас з Богам. Чакаем ад вас, паважаныя тэлегледачы, прапаноў чарговых тэм для нашай перадачы. Радасных свят з Богам!